Называется «Близкая история». Я б спытаўся пра прадзеда, дзе ён на ссылцы памёр, ці ў ягонай дачкі, што такое галадамор. І пра ўцёкі адтуль, пра новыя ночы змрок, пра імёны тых, па каго прыязджаў Варанов. А яшчэ я спытаўся б у ейнага дзевера, дзе без яго ці з ягоным удзелам стралялі людзей. Можа, ён адказаў бы, усё ж такі прадзедаў брат, дзе шукаць тыя сотні нязведаных курапат. А пакуль курапаты там, дзе далі раскапаць. Хоць насамрэч у горадзе іх не 3 і не 5, але і гэтым адзіным спакою ніяк няма. Тут ніхто не чакае, што памяць знікне сама. 8 раніцы, распускаецца дым, мёртвыя выходзяць насустрач жывым, становяцца ў іхныя шэрагі, што другі, косяцца падазроны на іх сцягі. Наўрад ці яны пагадзіліся б з імі ва ўсім, чагосьці, магчыма, не зразумелі б зусім, але патлумачылі, хто герой, а хто лох. Гэта адразу відаць у любую з эпох. Каб ужо не вярнуліся болей часы, калі свае страляюць сваіх на сваёй зямлі, праз чужы злачынны загад ці прыгодны лад, ні метра сваёй вячыны, ні кроку назад. Вось такое. І этот старэйшы, напэўна, верш. Гэта верш пра абарону. Для гэтага верша не будзе лепшай прычыны, чым дзень абаронцаў тваёй пакуль што айчыны. Ты насіў яго 2 гады ў ствале за плячыма. Ён муляў, смлеў і далей насіць немагчыма. Ваяваць весялей, калі ёсць 3 жыцці ў запасе. У кантры ці халкі, а не ў Сірыі ці на Донбасе. Супакойся, Вася, ты ўжо не ў камп'ютэрным класе, бо дагэтуль не асы пра расстраляць засталася. Страляніна ідзе халастымі і баявымі. Між тымі, хто з імі, тымі, хто болей не з тымі, бітва за імя з магчымасцю выйсці сухімі для тых, хто астыне ранейшым наечным. Астыне. Дзяржава забылася, што вы жывеце на свеце. Народ забыўся, што вы ягоныя дзеці, адзін ці другі ці ўвогуле нейкі трэці, твой шлях даўно не такі, як ты меў на мэце. У свеце гэткіх навінаў ты згадваеш пра старое. Пра тое, што яблык не варты цэлае трое, што захаваць сябе ў духоўным здароўі значна цяжэйшым за момант загінуць героем, што цяжэй за ўсё тым, хто сёння застаўся без дому. Да дзесятку праведнікаў Гаморы і Садому не раўнай свае іхныя болі стому, не раўнай ні храна, бо табе ні храна невядома. Як ім невядома, што ты адчуваеш пры гэтым, што ты думаеш, сам сутыкаючыся з тым светам, дзе яны жывуць, дзе табе не пачнуцца на лета. Бо ў тым свеце героі за ўсё гэта быць паэтам, што твой верш — гэта хісткая спроба спыніць навалу, чом думак, якая даўно цябе апанавала, і што часам бясконцага часавага інтэрвалу ты хацеў, каб яго наогул не існавала. І апошні. Тут ёсць дзеці, але занадта малыя, тыя словы, думаю, іх не бянтэжыць. Потому что у меня шмат вершаў, якіх ёсць слова, якія могуць бянтэжыць дзяцей, і не толькі дзяцей. Ну і хулі толку з таго, што мы ўсе збяремся. Будзеш зноў нам чытаць, што 5 год каму панакрэмзаў, прынясуць бугло, нехто тупа прыйдзе паесці. Нармальныя людзі ўжо паспелі развесціся. Хто іх ведае, што з іх там вырасла і скаласілася? Калі ты зноў лезеш у гэтую яму сіласам, наўрад ці ты там пачуеш што-небудзь новае. Мы даўно размаўляем адной і той ж мовай. Гэта ўсё пачалося тут яшчэ давнёўга. Як той казаў, жыць будзем кепска, але нядоўга, абы толькі зімою і летам адным цветам сцягі над адміністрацыяй і сельсаветам. Той, хто з'ехаў, ужо паспеў вярнуцца і спіцца, і расказвае тут, што курыца не за граніцай, но зрэшты тое, што курыцу ён умудрыўся правесці. Табе я лепей не ведаць, у котором канкрэтна месцы. Жыццё гэта кантрабанда кіндер-сюрпрызаў. Калі-небудзь усіх нас за гэта пазбавіць візу, а покуль спакойна не палімся, мы ж не лохі, якольбе калі не ў гэтым жыцці і похер. Незалежна ад усіх пазітыўных рысаў, на тваім магіле напішуць ён піў і пісаў. І маліся, каб час расставіў акцэнты правільна. Хадзем, я табе пакажу, дзе тут непрыбіранне. Дякую.